Я тоже злюсь. Мы думали, что не должно быть так долго, не должно быть так сложно, не должно быть столько потерь. Мы захотели новую страну и новое будущее. И меня тоже злит, что в ответ на это белорусы получили месть, насилие и кризис. Злит, что весь год бюджет страны спускали на долги и машину репрессий, ценой того, что продукты становились все дороже, а очереди к врачам все длиннее. Злит, что нас лишили чувства безопасности в своем доме. Злит, когда мне говорят, что все было зря. Мне тоже больно за Витольда Ашурка, Дмитрия Стаховского, Андрея Зельцера, Антона Качанова и всех, кого больше нет с нами. За тысячи без вины заключенных, для кого сейчас главная радость – это прогулка в тюремном дворе или письмо с воли. Больно за сотни тысяч белорусов, которые вынуждены покинули свои дома, спасаясь от собственного государства. И за миллионы белорусов, которые остались и живут в неопределенности. За каждого пенсионера, который брошен в одиночестве с мизерной пенсией, и каждого уволенного, который просто не готов быть лояльным. Больно за вымирающие деревни и приходящие в упадок регионы. За места с огромным потенциалом и возможностями. Мне тоже страшно. Что, если режим заберет еще одну жизнь? Что, если нам не хватит сил? Что, если нашим детям придется начинать все сначала? Что, если весь этот путь, в который вложено столько труда, любви и веры, не приведет к победе? Я тоже все это чувствую. И понимаю, как легко сейчас поддаться безысходности. Всем нам иногда кажется, что в наступившей тьме нет ни единого луча света. Но это не так. Все это время, даже в самые темные дни, я вижу свет, потому что смотрю на вас. На тех, кто говорит, это наша земля, и мы никуда не уйдем. На инженеров, которые создают новое не благодаря условиям, в которые поставлены, а вопреки. На педагогов, которые учат правде, а не идеологии. Врачей, которые спасают жизни, а не репутации начальства. СМИ и общественные организации, которые поднимаются из руин. Потому что я смотрю на тех, кто в ответ на давление и аресты счетов делает бизнес сильнее и устойчивее. На тех, кто пишет мне в Инстаграм: «Светлана, мы придумали проект помощи белорусам. Поддержите?» На наших бабушек и дедушек, которые однажды перестали смотреть госканалы. На тех, кто сейчас остается на темной стороне, чтобы тайно помогать свету. И даже на тех, кто еще не перешел на сторону народа, но начинает осознавать настоящее и задумывается о будущем. На тих, хто перейшов на беларускую мову. Тих, хто не дазваляе беларускім навінам знікнуць з першых палос галоўных выданняў свету. На тых, хто нават цяпер, застаючыся ў краіне, адкрывае новыя месцы і стварае новыя суполкі, пакуль старая сістэма адмірае. На тых, хто застаецца валанцёрам, каб дапамагаць іншым. Я бачу гэтае святло і думаю, мы – нацыя творцаў, не захопнікаў. І ў любых, нават самых жорсткіх умовах мы здолеем, мы створым. Так, рэжым не робіцца больш чалавечным і мяккім, але беларусы могуць сябе бараніць, выкарыстоўваць сваю сілу. Мы ствараем і маем права бараніць створанае. Гэты год паказаў, нават калі нас закатваюць у асфальт, наша вера прарастае і знішчае яго сваім каранямі. Я гляджу на беларусаў і бачу сілу святла. Ад тых, хто настолькі паверыў у новую Беларусь,
што зрабіў яе будаўніцтва справай свайго жыцця і чыё плячо побач кожны дзень. Хто адчыняе самыя розныя дзверы па ўсім свеце, хто стварае для нашага народа тэлефонную кніжку, у якой цяпер мноства кантактаў. У тэлефоннай кнізе чалавека, які прайграў выбары, застаўся толькі адзін нумар. І званіць па ім з кожным днём усё даражэй, а гудкі ўсё даўжэйшыя. Гэта тыя, хто мабілізуе сотні тысяч беларусаў у плане пад назвай «Перамога». Хто рыхтуецца вызваляць і рэабілітаваць людзей, як толькі гэта стане магчыма. Хто ведае, як за 60 дзён правесці новыя выбары, як уладкаваць галіны ўлады і запэўніць, каб Беларусь заўжды была незалежнай. Нас спрабуюць запужаць, быццам любыя перамены – гэта разруха і галеча. Але мы ўжо дамовіліся пра 3 мільярды еўра, каб забяспечыць эканамічную стабільнасць у пераходны перыяд і пачаць доўгачаканыя рэформы. Так, у 20-м мы аб'ядналіся. І ўжо больш за 500 дзён разам адстойваем свой выбар. Аднак мы ўсё яшчэ вінавацім саміх сябе і адно аднога. За тое, што з'ехалі з краіны. За тое, што засталіся, але сышлі ў падполле. За тое, што маўчым. За тое, што гаворым, але не пра тое. За тое, што баімся. За тое, што дзейнічаем, але не бачым хуткага выніку. Але ў 21-м кожны для сябе зразумеў, што значыць быць беларусам. Нават, калі нас вырвалі з натоўпу і пакінулі сам-насам з гэтым выбарам, мы ад яго не адмовіліся. Менавіта таму рэжым усё яшчэ паводзіць сябе так, быццам пад вокнамі палаца незалежнасці і сёння стаяць сотні тысяч людзей. І цяпер нашая перамога – гэта больш не пытанне выпадковасці ці шанцавання. Гэта пытанне нашай рашучасці, гатоўнасці ўзяць лёс бацькаўшчыны ў свае рукі і кожны дзень нязломна ісці да новай Беларусі, пра якую мы ўсе так марым. Дэмакратычнай Беларусі, дзе, як сказаў нацыянальны герой Беларусі Кастусь Каліноўскі, не народ для ўрада, а ўрад для народу. І я веру ў тое, што вельмі хутка мы абярэм новую ўладу, новы ўрад для новай дэмакратычнай Беларусі. Справядлівай Беларусі, дзе суддзя, пракуроры, следчы працуюць не ў змове, а ў згодзе з законам, які для іх вышэй за лаяльнасць. У суверэннай Беларусі, дзе баявы афіцэр, маёр сіл спецыяльных аперацый урачыста атрымлівае медаль за адвагу у падзяку за тое, што ён абараніў айчыну ад уварвання захопнікаў, а не за тое, што напаў на пенсіянера або студэнтку. Свабоднай Беларусі, дзе некалі дзяржаўныя, а цяпер грамадскія медыа паказваюць розныя меркаванні, а ў тэлеэфіры ідуць адкрытыя дыскусіі паміж прадстаўнікамі улады і апазіцыі. Адукаванай і здаровай Беларусі, дзе ў школах і лякарнях праца з паперамі не перашкаджае працы з людзьмі. Самабытнай Беларусі, дзе чыноўнікі ды ўсе беларусы памятаюць свае родныя мясціны. Бережне, Полацак, Рэчыца, Слонім і мясцовыя ўлады абіраюцца людзьмі, а не прызначаюцца зверху. раўнапраўнай Беларусі, дзе жанчыны самі абіраюць сваё месца, дзе ім быць, у палітыцы, у сям'і, у Ютубе ці на сцэне. Они змагаюцца за прызнанне сваіх заслуг, павагі да сябе ці роўнасці. Перспектыўна Беларусі, дзе прадпрымальнік упэўнены ў бяспецы свайго капіталу і дзе складаюцца чэргі з інвестараў у стартапы і на заводы. Дзе заробак працоўных дазваляе мець годны дабрабыт, гадаваць дзяцей і вандраваць самім, а не абмяркоўваць заробкі айцішнікаў. Творчай Беларусі, што дае свабоду і прастору новым знакамітым дзеячам, пра якіх будуць даведавацца ва ўсім свеце, як пра Марка Шагала і Святлану Алексіевіч. Беларусі, якое аднойчы стане сусветным крэатыўным цэнтрам. Мірнай Беларусі, дзе мур акрэслена рухнуў, з вадарцы створаны музей, і ў краіне больш няма і не можа быць палітвязняў. Новай Беларусі, дзе я разам з усёй сям'ёй
змагу пабачыць святочны зварот новага законна абранага прэзідэнта ці прэзідэнткі. Але да гэтага моманту я буду разам з вамі, усе мы. І толькі ад нас з вамі залежыць, ці будзе гэты год сапраўды новы. Эльза!